Казкі. Гісторыі не пра нас. Апавяданне пра сумную вусеньку Мару ды пра шэрае мышанё В. Жыла-была сумная вусенька Мара. Насамрэч яна была Марыя, так назвалі бацькі, але па характары яна была вельмі сарамлівай і лічыла сваё імя занадта сур'ёзным і доўгім, не такім, як, напрыклад, у мараша Васі або ў жука Ая. Таму ўсім казала, што яна проста Мара. Вось і ўсё. А сумная яна была таму, што ніхто з ёю не сябраваў. Яна была не такою, як астатнія, моцна ад іх адрознівалася. Усе вакол былі нармальныя, хто быў мурашкай з лапкамі і вусікамі, хто быў жуком з вялікім і цвёрдым панцырам, а хтосьці меў розныя прыгожыя крылтыцы ды джалы. А вусеньцы Мары падавалася, што яна не вельмі прывабная, быццам нейкі худзенькі матузок, ножкі і маленькая галоўка з кусачкамі, ды яшчэ і зялёная ўся. Яна вельмі сумавала і, як кажуць, камплексавала з гэтай акалічнасці, бо яна жыла ў вялікім і прыгожым гародзе, сярод ажыны, маліны, клубніц, памідораў і агуркоў, бэзу і маленькіх фіялак на падаконніку ў хаце гаспадароў, якія ёй здаваліся вялікімі ды неабсяжнымі, зусім як сланы, пра якіх распавядаў Салавей, што прылятаў сюды на некалькі начэй і хваліўся сваімі падарожжамі ўсім навокал. І сярод усёй гэтай прыгажосці і сонечнага шчасця яна была лішняй, бо ва ўсіх былі і ножкі, і вусікі прыгожыя, і панцыры, а ў яе... Яна ж не жадала быць вусенем, ніколі не жадала. І толькі маці казала да таго, як яе схапіў жаўрук, пагроза ўсіх іх, што яе, Мары, лёс будзе іншы, чым ва ўсіх гэтых прыгожых і задаволеных насельнікаў гарода. Што такое гарод, яна не разумела. Пэўна, маці так звала ўвесь гэты навакольны свет. І аднойчы, калі мураш, як звычайна, смяяўся з яе, а гэта ён рабіў амаль заўсёды, калі бачыў яе, Мара вырашыла пайсці за межы гэтага свету. Ёй захацелася праверыць, ці адна яна такая няшчасная на ўсёй планеце. І аднойчы вусенька Мара здзейсніла задуманае. Яна выправілася ў падарожжа, каб уведаць усю праўду, каб упэўніцца, ці напраўдзе, як распавядала маці, у яе свой цікавы лёс. Выправіла, боючыся, што стрэчныя ўсё роўна будуць адно гаварыць, якая яна брыдкая і не такая, як усе, пытацца, дзе яе шчупальцы, крылцы, ножкі. Яна будзе вельмі крыўдзіцца на іх. На жаль, так і адбылося. Але трэба абавязкова сказаць і пра тое, што недалёка ад сумнай вусенькі жыло і сумнае мышанё В, якога ўсе навокал баяліся, а яно вельмі хацела з усімі сябраваць. Здараецца, вылезе мышанё з норкі, агледзецца вакол, убачыць людзей і бегам да іх з усмешкай, у надзеі пагуляць, і тут адразу вакол такі шум, крыкі, усе ўцякаюць ад яго. А мышанё В лічыць, што з ім гуляюць і давай бегаць за самым пісклявым чалавекам, а гэта абавязкова будзе маленькая дзяўчынка. Ды радасць мышаняці не вельмі доўгая. З'яўляецца вялікі такі, як скала, дзядзька і пачынае за ім ганяцца. І мышанё разумее, што гэта ўжо не гульні, трэба бегам у норку, пакуль яго не пакалечылі. Аднойчы ж, калі яму было зусім сумна, яно сядзела пад вялікім лапухом і назірала за мурашкамі. Яны адзіныя нікога не баяліся, бо іх было шмат, яны маглі пастаяць адно за аднаго. Да ўсяго у іх было столькі працы, што не заставалася часу палохацца ўсякіх там мышанят або смяяцца з вусеня. Яны былі вельмі сур'ёзна настроеныя, адзін толькі мураш Вася лайдачыў і дражніў Мару. Дык вось, калі мышанё сядзела пад лопухом і самотна назірала за мурашкамі, яно незнарок спалохала маленькага жужаля, які спяшаўся па сваіх справах. Жужаль убачыў вялікія зубы, вялікія кіпцюры і да ўсяго яшчэ і вусы пад чорнымі вачамі пацеркамі і так злякаўся, што перавярнуўся на спінку, ножкамі перабірае, вочкі зажмурыў ды галосіць: «Не еш мяне, не еш мяне!» Праўду кажучы, яму, жужалю, у ягоным не вельмі доўгім жыцці ніколі не распавядалі, што такія істоты, як мышаняты, не любяць есці жужаляў, ды ўсялякіх там казюрак, але ён усё-такі ураніў некалькі слёзак. Мышанё не зразумела, чаму яно гэтак спалохала жужаль. Не ведаючы, што з ім рабіць, яно ўзяло ды ўцякло.
Бегла яно доўга-доўга сярод знаёмай траўкі і па незнаёмых градках, чула вакол свіст птушак і воклікі знаёмых і незнаёмых, але яна бегла і не азіралася, пакуль зусім не стамілася і не спынілася адпачыць. І толькі яно вырашыла мышанё прылегчы ды адпачыць, як побач пачула цяжкія і сумныя ўздыхі, такія сумныя, што здалося, яны не ішлі ні ў якое параўнанне з яго сумнымі ўздыхамі ў хвіліны самоты. Мышанё азірнулася сюд-тут і заўважыла каля старога корчыка маленькую зялёна-залатую плямку. «Які прыгожы колер!» – падумала мышанё, і паціху, акуратна, каб не напалохаць плямку, падышло і абняло яе лапкай. «Чаго ты так цяжка ўздыхаеш?» – спытала мышанё. «Таму што са мною ніхто не сябруе», – адказала плямка. «Таму што я не такая прыгожая і цікавая, як усе. Таму што я проста вусень. А як цябе зваць? Ты вельмі прыгожы, у цябе цікавы колер. Не тое, што ў мяне шэры ды ўсё. Мяне зваць Мара. І я падарожнічаю, шукаю сяброў і гляджу на свет. І пакуль што, акрамя цябе, ніхто не жадаў са мною гаварыць», – сказала вусенька, ужо усміхаючыся. «А я мышанё В, бо мама не вучылася ў школе, адзін толькі алфавіт ведала, а я з'явіўся на свет трэцім, вось і стаў В. Дзіўна, чаму з табою не хочуць сябраваць. Мяне, напрыклад, усе баяцца, я гэта разумею, я сам сабе не падабаюся, шэры нейкі з зубамі, і акрамя гэтага ніхто не разумее маіх гульняў», – адказала мышанё ды села на зямлю, схіліўшы галаву на бок. І так яны сядзелі і сумавалі разам, і ад гэтага ім рабілася вельмі добра. Так яны сядзелі доўга-доўга, пакуль сонца не апынулася ў самім зеніце. І раптам мышанё В усміхнулася ды сказала: «А давай разам падарожнічаць». «Добра», – сказала вусенька, усміхнулася і успаўзла мышаняце на спіну. І ўпершыню двум новым сябрам стала весела і несамотна, бо яны знайшлі адзін аднаго. За цэлы дзень падарожжаў яны разам прайшлі больш, чым калі б Мара ішла адна цэлы тыдзень, бо мышанё спяшалася і амаль бегла па дарожках, дзе звілістых, дзе прамых. Яны спыняліся ля раўчука, адпачывалі пад лісцем суніцы, не забываючы есці і гуляцца. І вось цуд, усе вакол іх прыкмячалі і усміхаліся ім, і ніхто не смяяўся, і мышанё з вусенькай больш не былі сумныя, яны былі шчаслівыя. Але вечар ужо хіліўся да ночы, яны вымушаны былі знайсці сабе прытулак пад вялікай старой яблыняй, недалёка ад лесу ды льнянога поля. Мышанё навучылася распальваць вогнішча, яно часта бачыла, як гэта рабілі людзі. Пабегаўшы вакол, ведаючы, што людзі ўсюды пакідаюць сляды свайго існавання, мышанё знайшло старую запальнічку, пачак з-пад цыгарэт, пару лістоў газеты, жоўта-шэрай ад старасці, а вусенька знайшла маленькія галінкі, але не змагла іх прынесці, таму што была меншай за іх. Але тут прыйшло мышанё і, хуценька склаўшы ўсё разам, распаліла вогнішча, каб было цяплей і не было так страшна адным пад адкрытым небам, каля поля, лёну ды лесу. А потым, недзе ў сярэдзіне ночы, яны заўважылі, што да іх вогнішча сышліся ўсе насельнікі поля і лесу, і ўсе былі ім удзячныя, бо ніхто не ўмеў распальваць вогнішча. І тут зноў вусенька і мышанё не былі сумнымі, яны былі вясёлымі і добрымі і прабавілі ўсю ноч у гутарках і гульнях з гасцямі. Раніцай, калі ўсе разышліся па сваіх справах, вусенька зноў засумавала, убачыўшы сваё адлюстраванне ў ранішняй расе. Ёй стала моцна крыўдна за сябе. Яна села на зямлю, апусціла галаву і заплакала. Як ні старалася мышанё, усё ніяк не магло яе супакоіць. Відаць, вусенька гэтак моцна засумавала таму, што за ноч, праведзеную разам з усімі, яна яшчэ вастрэй адчула усю розніцу паміж імі і сабою. І сумавала яна так цэлы дзень і ўсю наступную ноч. Мышанё таксама сумавала і нават не распальвала вогнішча. Гэтак яны правялі яшчэ адзін дзень. Але наступным ранкам мышанё пасадзіла вусеньку сабе на спіну і вырашыла перайсці бязмежнае поле льну, у надзеі знайсці выратавальны настрой для Мары. І не паспела мышанё зрабіць і 2 кроках, як у небе над імі пранёсся неверагоднай прыгажосці, рознакаляровы, як весёлка, і хуткі, як маланка матылёк. «Ого!» – толькі змагла прагаварыць Мара. Ад такой прыгажосці яе сэрца проста заскакала ад радасці. А мышанё нават нічога не сказаў. Ён сам упершыню бачыў такую прыгажосць. Матылёк зрабіў круг у небе і апусціўся на лісце яблыні над сябрамі, не заўважыўшы іх. «Ух!» – сказаў матылёк, «стаміўся я сёння, яшчэ, здаецца, раніца, а столькі спраў, так налётаўся». «А які вы прыгожы, матылёк!» – усклікнула ад усёй душы Мара. І тут матылёк заўважыў, што ён не адзін.
палахліва ўзмахнуў крылцамі, прыжмурыўся і ўбачыў унізе мышанё ды вусеня. «Так, я прыгожы», — адказаў ён з гонарам. «А што?» «Ды нічога, проста мы любуемся», — хорам адказалі сябры. «Ой, няма чым тут любавацца. Я матылёк-адмірал, а ты, — ён крылца паказаў на Мару, — ты таксама з нашых будзеш. Хутка кукалкай спаць ляжаш, а потым прачнешся і ўбачыш, што такая ж, як і я». «З якіх нашых?» — здзівілася Мара. «Я вусень, вы памыліліся, я проста вусень, і нікому, акрамя мышаняці, не патрэбны». «Ой, — здзівіўся матылёк, — не трэба быць такой ужо сціплай», і паляцеў. Мышанё з Марай адправіліся падарожнічаць далей і за дзень дайшлі амаль да канца поля. Мышанё зрабіла ложкі з лісцяў лёну, мяккія такія, пухнатыя, і яны заснулі ля вогнішча, стомленыя ды ўражаныя сустрэчай з чароўным матыльком. А пад раніцу мышанё прачнулася першым і не знайшло побач Мары. Яно бегла, клікала, шукала, прынюхвалася, і нос і вусы прывялі мышанё да рамонка, на якім была кукалка, а побач паперка, адрасаваная мышаняці. «Дарагое маё мышанёвае, я там унутры кукалкі, сплю». Матылёк сказаў праўду, калі распавядаў пра мяне. «Я буду прыгожай, спадзяюся, хоць мы з табой і так сябравалі». І мышанё акуратна ўзняў кукалку з рамонка, загарнуў у лісток, паклаў пакуначак сябе на спінку і адправіўся ў далейшае падарожжа, чакаючы хутчэйшага з'яўлення новай вусенькі, якая